У Могилеве на 10 суток осудили журналиста Олеся Осипцова, фрилансера агентства «Белопан». Ён здымаў акцыю праціўнікаў Александра Лукашэнкі. Ну, ввогуле нічога новага. За гады правлення Александра Лукашэнкі былі асуджаныя дзесяткі, калі не сотні журналістаў за сваю прафесійную дзейнасць. Нічога новага і ў тым, што сведкамі на судовым працэсе выступалі міліцыянты. Незвычайна вось што. Сведкі-міліцыянты сказалі, што не памятаюць, ці быў журналіст Осипцов у масцы, ці не быў, але вось адназначна вызначылі, што гэта ён, Осипцов. Ведаеце, пазнаць нават знаёмага чалавека ў масцы, ну, даволі праблематычна. Вось я зараз апрану маску і вы не скажаце, ёсць у мяне вусы і барада, ці няма. Ну, а што ўжо казаць пра чалавека незнаёмага, так? Такім чынам, ну, калі лагічна разважаць, дык наяўнасць матэрыялу для магілёўскіх міліцыянтаў не з'яўляецца перашкодай, яны бачуць вось скрозь матэрыял. І ведаеце, я думаю, што вот такія людзі, гэта, конечно, ну, нацыянальны здабытак, бо калі чалавек здольны бачыць скрозь матэрыю, пры мінімальнай такой трэніроўцы ён будзе бачыць і праз сцены, і праз прастору, праз адлегласць і праз час. І вось пакуль да магілёўскіх міліцыянтаў, як да Вангі, не вырасла вялізная чарга, я хачу скарыстаць сваё службовае становішча журналіста і звярнуцца наўпрост да міністра ўнутраных спраў генерала Караева. Юра Хаджимуратович, у вас ёсць цудоўная магчымасць упісаць сваё імя у энцыклапедыі Беларусі, ввогуле ў гісторыю Беларусі. Калі вы аддадзіце загад сваім падначаленым магілёўскім міліцыянтам адказаць на пытанне, якое вось ужо амаль 80годдзяў хвалюе гісторыкаў, пісьменнікаў, мастацтвазнаўцаў, архівістаў, дыпламатаў, палітыкаў, дзе знаходзіцца крыж Эфрасіні Полацкай. Толькі не прыспешвайце, хай яны сканцэнтруюцца, бо калі будуць спяшацца ў жаданні як хутчэй выканаць загад міністра, могуць заявіць, што крыж узялі нечэсныя журналісты.